Дякую. Поважаныя дэлегаты, шановныя гости, дазвольте мне 15-й з'езд грамады вучняў 9 класса объявить открытым. Дозвольте перейти до моего доклада. Прошу. Поважаныя дэлегаты з'езда, 15-й з'езд нашай арганізацыі сабраўся ў час, у які адбываюцца вялікія змяненні ў жыцці суполкі. У перыяд паміж 14 і сённяшнім з'ездамі быў абвешчаны новы курс на змены ў палітыцы пашырэння шэрагаў, што была абвешчана дэлегатамі 12 кангрэса у снежні мінулага года. Увесь моц аб'яднання, уся яго сіла павінны ісці на вырашэнне толькі адной задачы: як пашырыць колькасць сябраў грамады. Менавіта у перыяд паміж сённяшнім і мінулым грамадаўскімі сходамі глобальна адзначалася двухгоддзе са дня стварэння аб'яднання. Усе мы, у асобе дэлегатаў, прыйшлі да высновы: за тыя 2 гады, што існуе грамада вучняў, была прароблена вялікая праца як дэлегатамі, так і простымі чальцамі арганізацыі. Сёння, шановныя сябры, у нас ёсць задачы, якія маюць быць вырашаны шляхам галасавання. Таму давайте няспынна уключацца ў работу на карысць усёй грамады, дзеля таго, каб сваімі дзеяннямі пашыраць яе, рабіць яе больш магутнай. Паважаныя прысутныя, 2 красавіка ў Мінску адбыўся 15-й пленум нашай арганізацыі, які адзінагалосна зацвердзіў заяву ад імя аб'яднання наконт праведзеных выбараў самакіравання ў школе нумар 55 горада Мінска. У ёй адзначалася, што выбары былі праведзены вельмі дрэнна і не адпавядалі меркаванням вучняў нашай школы. Чаму я менавіта так пачаў раздзел свайго даклада? Таму што дадзена заява, на думку большасці чальцоў грамады, адлюстроўвае іх меркаванні адносна выбараў вучнёўскага самакіравання ў школе 55. На нашу думку, мелі месца вялікія фальсіфікацыі з боку асобных вучняў, якія з дапамогай іншых карыстальнікаў сацыяльных сетак, якія не навучаюцца ў школе, накруцілі свой паказчык. Гэта бачна па часавай статыстыцы. Мы вырашылі адмовіцца ад месцаў, атрыманых намі ў школьных структурах, дзеля таго, каб паказаць сваё меркаванне наконт усёй гэтай сістэмы, створанай шляхам хлусні, шляхам няпраўды і фальсіфікацый, каб паказаць, што арганізацыя будзе дзейнічаць у поўнай адпаведнасці з думкамі сваіх чальцоў, якія добра ведаюць сваю справу. Ва ўнутраным развіцці арыенціры накіраваны на пашырэнне шэрагаў. Гэтай тэме аддадзены асобны раздзел майго даклада. Пакуль адзначу, што справа пашырэння радоў суполкі павінна стаць агульнай справай. Гэты тэзіс будзе ісці разам з рухам грамады вучняў наперад. Ён будзе існаваць увесь час, калі палітыка будзе жыць і развівацца разам з грамадой вучняў 9 класа. Унутраная палітыка нашай арганізацыі заўсёды была, застаецца і будзе голасам чальцоў грамады. Бо сябры, усе прысутныя у тым ліку, накіроўваюць аб'яднання ў неабходны і для нас, і для іх бок. Яна, у асноўным, пакуль накіравана на далейшае пашырэнне. Але нельга забываць і аб тым, што агітацыйна-прапагандысцкая праца павінна праводзіцца ў шэрагах сярод чальцоў грамады вучняў. Нашымі асноўнымі каштоўнасцямі з'яўляліся і будуць з'яўляцца вучнёўскае самакіраванне, голас школьнікаў, дэмакратыя ў школах і гімназіях.
Так само треба заховати каштовність самої громади. Бо об'єднання є ніщо інше, як плацдарм і авангард розповсюду нових ідей на установи адукації нашої родимої Республіки Білорусь. Каштоўнасць арганізацыі, паважаныя сябры, састаіць у тым, што яна злучае ўсіх нас пад адзіным сцягам. З яе дапамогай усе чальцы аб'яднання маюць магчымасць павысіць свой інтэлектуальны ўзровень, пазнаёміцца з новымі сябрамі, усталяваць кантакты, пашырыць свой кругагляд, пазнаць аб новых гарадах і мясцовасцях. У далейшым акцэнт ва ўнутранай палітыцы будзе ставіцца менавіта на забаўляльны сектар жыцця грамады вучняў. Для таго, каб у вас, паважаныя дэлегаты, ва ўсіх грамадаўцаў з'яўляліся новыя магчымасці і здольнасці да новых накірункаў у жыцці, да новых прац. Паважаныя дэлегаты, асноўнае пытанне ў жыцці грамады вучняў стала разам з правядзеннем 16-го агульнаарганізацыйнага пленума. Яго дэлегаты адзінагалосна падтрымалі абвяшчэнне новага накірунку у павелічэнні лічбы паказчыка колькасці сябраў. Гэта рашэнне было зацверджана на падставе статыстыкі за апошні месяц, якая паказвае, што ў аб'яднанне уступіла 0 чалавек, а значыць і тэмпы развіцця грамады сталі нулявымі. Таму асноўная задача, асноўнае пытанне ў развіцці суполкі павінна быць вырашана ўсімі сябрамі грамады вучняў. Як вы ведаеце, у пачатку красавіка па пастанове прэзідыума была склікана 4-я агульнаарганізацыйная канферэнцыя. Многія з вас, паважаныя сябры, з'яўляліся і з'яўляюцца дэлегатамі той канферэнцыі, завіталі на іх і паўдзельнічалі ў яе працы. Яе пасяджэнні адбыліся ўжо ў магілёўскім і ў мінскіх аддзяленнях грамады. Канферэнцыя была склікана з мэтай знаходжання выйсця з сітуацыі ў пашырэння аб'яднання. Уваход на яе быў абвешчаны вольным абсалютна для ўсіх. Гэта значыць, што кожны грамадавец, які неабыякава ставіцца да далейшага лёсу суполкі, мае магчымасць паўплываць на яго, зрабіць так, каб весці далей грамаду вучняў 9 класа да вяршынь арганізацыйнага і знешняга прагрэсаў. Гэта ёсць асноўны наш тэзіс. Дадзеная тэма уздымалася і працягвае уздымацца ў нашай суполцы ўжо амаль 3 месяцы запар. Уся грамада, усе вучні, якія з'яўляюцца яе чальцамі, маюць агульную задачу павысіць аўтарытэт арганізацыі, бо разам з пашырэннем прыйдзе і аўтарытэт. Таму, паважаныя сябры, зараз я звяртаюся да ўсіх дэлегатаў 15-го форуму, да ўсіх сябраў грамады вучняў. Дапамагайце нам у гэтым пытанні, прапаноўвайце новыя ідэі, якія, на вашу думку, дапамогуць нам у дадзеным працэсе поўнага станаўлення арганізацыі, распаўсюду яе ідэалаў на ўсю Рэспубліку Беларусь. Заключение. Шановные делегаты 15-го Конгресса, сённяшні сход павінен прадэманстраваць усім, хто сочыць за аб'яднаннем, за яго развіццём, што грамада вучняў была, ёсць і будзе той суполкай, якая разам з кіраўніцтвам, разам з простымі вучнямі развіваецца, дасягае новых вяршынь у сваёй справе, пабудаванне школьнага самакіравання. Як нам далей зладжваць усе працэсы па азначанай тэме? Адказ нам даць павінен час, найлепшы лекар. Але і мы ўсе павінны не забывацца пра нашу ролю ў жыцці 55-й школы, у жыцці грамады вучняў. Мы, чальцы грамады вучняў, былі, ёсць і будзем стваральнікамі новых умоў, новых ідэй, вырашальнікамі ўсіх праблем, што ўзнікаюць у жыцці суполкі, сапраўднымі майстарамі школьных спраў. Дзякуй за ўвагу.
Зараз дозвольте мне перейти до доклада Данила Вячеславовича Максакова, старшини Могилевского районного комитета нашей суполки. Дорогие делегаты, в период 14-15 съезда громады участников Могилевского районного комитета были проведены следующие массовые мероприятия. Фуршет, акция, викторина и собрание членов райкома ко Дню воли. Вознаграждение значками 2 года ГУ. 7 заседание Могилевской рады. Митинг ко дню создания громады, 14 пленум Могилевского районного комитета и первое заседание 4-й конференции объединения. Конкурс по географии. Спасибо за внимание. Поважаные сябры, зараз дозвольте вам продемонстрировать доклад Лизаветы Александровны Гаврушки, чальца Могилевского районного комитета громады вучнев, чальца Могилевской мясцовой рады. Коли ласка. Друзья, в период с 14 по 15 съезд громады учащихся Могилевской местной рады собиралась один раз, на 7-е заседание. Его темой было празднование второй годовщины со дня создания громады. На нем присутствовало 4 члена рады. Оно состоялось 8 апреля. Спасибо за внимание. Тут не надо стоя. Сейчас Андрей. Да Андрейки тогда стоя. Значит, поважаные сябры, зараз дозвольте мне надать слово секретару по пропаганде громады вучнев 9 класса, чальцу президиума нашего объединения Евгену Алексеевичу Волынчуку. Основной упор нашей агитации и пропаганды направлен на расширение рядов громады учащихся. Это проявилось в период между 14 и 15 съездами громады 9 класса, а именно в проведении 4 общепартийной конференции 14-го пленума Могилевского районного комитета и 16-го пленума громады учащихся 9А. Такая тенденция будет сохраняться и в будущем при проведении организационных собраний. Спасибо за внимание. Слово Андрею. Дорогие делегаты, в период с 14 по 15 съезд громады 9 класса было принято президиумом Федерального комитета 2 постановления. Одно из них на тему проведения общеорганизационной конференции с 13 по 21 апреля 2018 года, а второе из них на тему проведения сегодняшнего съезда 25 по счету. Спасибо за внимание. Поважаные сябры, зараз дозвольте мне надать слово Юлии Лузановой. Бюджет громады нашего 9 класса на сегодняшний день составляет 19 рублей 20 копеек. Основные затраты были связаны в основном с проведением 15-го съезда нашего объединения. Спасибо за внимание. Поважаные сябры, зараз дозвольте перейти до голосования по некоторых питаниях. Значит, первое питание – это обрание старшини громады вучнев 9 класса. Дозвольте мне вылучиться от самого себе, при падтрымцы вашей на эту посаду и вылучить свою посаду на голосование на посаду старшини громады вучнев. Прошу голосовать, коли ласка, поважаные сябры. Кто за то, как обрать меня старшинем громады вучнев 9 класса, прошу поднять руки. Единоголосно. Одиноголосно, дякую. Поважаные сябры, дозвольте зараз мне перейти до наступного пункта повестки дня. Значит, обрание чальцов президиума и Центрального комитета объединения. Значит, дозвольте мне оглушить склад президиума нашего объединения, який буде зараз вилучений на голосування. Значит, Александр Андреенко, Глеб Бобрович, Данил Максаков и Микита Журов. Прошу голосовать. Кто за такий склад пленума, президиума, прошу пробачення, прошу голосовать. Прошу поднять руки. Одиноголосно.
Хто одноголосно, дякую. Давай. Дякую. Наступне обрання Центрального комітету нашого об'єднання. Дозвольте мені пропонувати такий склад Центрального комітету. Вікторія Кунцевич, Юлія Лузан, Олександра Губаніщева, Євген Волинчук, Павел Шамко, Елизавета Гаурушка. Прошу голосувати. Хто за обрання такого складу Центрального комітету нашого об'єднання? Прошу підняти руки. Прошу голосувати. Хто за? Хто супроть? А почему? Потому что там не должно быть Дякую. Більшість голосів прийнято. Поважані сябри, дозвольте перейти до кандидатур секретарів нашого об'єднання. Перше. Об обранні секретаря по пропаганді. Значить, секретар по пропаганді. Дозвольте мені вилучити на эту посаду кандидатуру Волинчука. На посаду секретаря по фінансах Юлію Лузан. І на посаду секретаря по забавляльных мероприемствах дозвольте вылучить мне Павла Шамко. Поважаные сябры, прошу голосовать. Кто за обрание даденных чальцов секретарями, прошу поднять руки. Слава Богу. Единоголосно. Одиноголосно, дякую. Поважаные сябры, дозвольте мне перейти до моей промовы наприкінці нашого з'їзду. Поважані товариші, дорогі сябри, шановні делегати з'їзду. Проведення 15-го конгресу громади учнів 9 класу підходить до кінця. Дозвольте мне выразить подяку усім делегатам, хто приймав уділ у праці сьогоднішнього сходу, хто оказав довір і мені, і усьому керівництву об'єднання при голосуванні. Сподіваємося, що і далі ми будемо протягувати йти у повній суотказності з нашими метами і ідеями, з політикою, яку випрацював наш з'їзд. Це є залог дальнішого розвиття нашої громади усього 9 класу. Але найвищою метою, яку ми поставили, побудова школьного самокерування у більшості установ адукації Республіки Білорусь, зостається і заставалася справою усіх чальців організації. З лозунгами, з ентузіазмом і далі накеруємося на виконання усіх задач, щоб далі йти по шляху розвиття громади учнів, щоб далі поширатися на Білорусь. Дозвольте мне объявить 15-й съезд громады учнів 9 класса закрытым. Дякую.